Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем нашы стрымы са студыі Еўрарады, абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Сёння у нас такое будзе абмеркаванне магчымых канстытуцыйных зменаў. Я так думаю, будзе больш такая, можа быць, дыскусія паміж экспертамі, якіх мы запрасілі ў эфір. Я буду больш ролю мадэратара выконваць, так што самі спрачайцеся, можа быць, там паміж сабой, калі ўзнікне такая неабходнасць. Тым не менш, прадстаўляю, сёння у нас у гасцях дырэктар па даследаваннях Цэнтра новых ідэй Рыгор Астапеня і аналітык Еўрапейскага цэнтра па міжнародных адносінах Павел Слюнкін. Добрый дзень, Рыгор, добрый дзень, Павел. Прывітанне. Прывітанне. Як я ўжо сказаў, змены ў Канстытуцыі, але найперш дакладней адну планаваную змену мы з вами зараз абмяркуем, ці вы паміж сабой абмяркуеце, паспрачаецеся. Гэта жаданне беларускага рэжыму пазбавіцца ад прапісанага Канстытуцыі такога статуса, так бы мовіць, Беларусі як дзяржавы, якая імкнецца да нейтралітэту ў знешняй палітыцы. Ну вось Лукашенко заявіў, маўляў, які нейтралітэт у сучасным свеце палярызаваным. Маўляў, скончылася гэта ўсё, таму трэба абіраць пэўны бок. Тым не менш, абмяркуем гэта ўсё, і я пачну з пытання да вас, Павел, найперш, як да экс-супрацоўніка МЗС, які прасоўваў пэўныя тэзы на знешнепалітычным рынку ідэяў. А ўвогуле, хоць калі-небудзь Беларусь на самой справе была, ну, калі не нейтральнай, то хаця б нават імкнулася на самой справе да гэтага нейтралітэта? Гэта залежыць ад таго, які годы мы берем увагу. Давайте возьмем за ўсю гісторыю незалежнай Беларусі, ну, ці прынамсі хаця б за апошнія гады кіравання Лукашэнкі. Мне здаецца, што калі мы браць вось гэты перыяд да таго, як Беларусь уступіла ў ДКБ, дык чаму не? Вось, а калі браць уже перыяд Александра Лукашенко, дык яго можна умоўна падзяліць на нейкія пэўныя часткі. Вось, калі ён больш імкнуўся да большай незалежнасці ад Расіі і пытаўся балансаваць гэты ўсходні вектар заходнім накірункам. Вось гэтыя перыяды якраз і можна называць такой спробай, як мінімум, усталяваць гэты дэ-факта, ну, калі нейтралітэт, то такую збалансаваную, шматвектарную знешнюю палітыку. Але, канешне, калі мы кажам пра нейкі класічны нейтралітэт, дык, ну, відавочна, такога не было. Прынамсі, што трэба таксама ведаць, што нават у гэтыя гады пасля анексіі Крыма і вось да пачатку палітычнага крызісу ў Беларусі само слова нейтралітэт не выкарыстоўвалася беларускімі ўладамі, нават самім міністэрствам замежных спраў. Казалі пра вось шматвектарнасць, пра збалансаваную палітыку, але ніколі не агучвалі вось менавіта гэтае слово. Мне здаецца, таму што таксама разумелі, што яно як яно можа быць негатыўна пачута ў Москве. Ну, дарэчы, вось тут я з вами пагажуся, таму што калі ў мяне неяк спрэчка ўзнікла з кіраўніком прэс-службы Міністэрства абароны наконт вот гэтага нейтралітэта, ён мяне паправіў: у нас няма ні нейтралітэта, у нас ёсць імкненне да нейтралітэта. Тым не менш, Рыгор, да цябе пытанне. Ось Павел сказаў, што ўсё ж такі ў пэўныя перыяды вот нешта такое было. Але нават калі ўзяць з самага пачатку, з тых жа самых віскулей і калі была створаная саюз, вось гэта СНД, Саюз незалежных дзяржаў, гэта ж, як па мне, гэта таксама нейкае вызначэнне прыярытэтаў. Ці не? Вот згодна ты з Павлом, ці не вот па гэтым пытанні, ці было хоць некалі ў Беларусі гэта імкненне да нейтралітэту? Я думаю, што гэтае памкненне існавала ў галовах некаторых чыноўнікаў, але па факту не існавала ў галовах многіх іншых. Я думаю, што мы разумеем, што, напрыклад, імкненне Павла было акурат у тым, каб нейкім чынам рухаць Беларусь у гэтым напрамку. Але з другого боку, я думаю, што мы ўсе усведамляем, што ў галаве Александра Лукашэнкі ўсё выглядала заўсёды інакш. Так, гэта заўсёды было разуменне, што Беларусь непахісна звязаная з Крымлём, з расійскім кіраўніцтвам, і галоўнае, вось што рабіў Александр Лукашенко, гэта просто балансаваў, так,
ён усведамляў, што на адным крыле нельга летець, трэба мець хоць нейкае, але яшчэ одно дадатковае крыло. І гэтым крылом было нейкае разуменне, што трэба будаваць вось гэтую шматвектарную палітыку, так, трэба будаваць нейкую большую сувереннасць, якую Александр Лукашенко разумеў як сваю ўладу, але ў прынцыпе як бы таксама і узмацняла і Беларусь як дзяржаву. Таму я думаю, што гэта памкненне у той ці іншай ступені яно неяк існавала, да? Не ўсімі оно было зразумела, не ўсімі прызнавалася, але оно існавала, і мы бачылі тое, што у прынцыпе Беларусь была нейкім цэнтрам, так, адносным рэгіянальнай палітыкі, дыпламаты, калі прыязджалі прадстаўнікі розных дзяржаў, праводзілі перамовы ў Менску. Это ж не толькі гутарка пра тое, што было ў 14, 15, 16 годах, так, не толькі трохбаковая група по Донбасу, так, але таксама ж былі і папярэднія перамовы, у тым ліку па стварэнню менскай групы АБСЕ, і былі гутаркі аб тым, каб Беларусь в прынцыпе была больш важнай як краіна-медыятар. То бок гэта все існавала, таксама было ж урэшце рэшт такі моманты непрызнання, напрыклад, Паўднёвай Асетіі, Абхазіі, што ў прынцыпе ўспрымалася як нейкая нейтральнасць. Тое самае можна было паказаць пра Крым, але цяпер мы бачым то, што гэта гісторыя в прынцыпе падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння, так, што не гледзячы на тыя памкненні, которые існавалі раней, цяпер мы бачым тое, што мы прыходзім да таго моманту, калі вось гэтыя все памкненні яны перакрэсліваюцца. І хутчэй за ўсё, калі будзе нарэшце рэшт апублікаваная версія Александра Лукашэнкі новай канстытуцыі, то мы там побачым, што артыкул пра імкненне да нейтралітэту будзе зменены, што яго там не будзе. Слухайте, спадар дырэктар па даследаваннях, нешта вы мяне зусім заблыталі. То вы зараз вось кажаце, што вось менавіта цяпер гэтае памкненне скасоўваецца канчаткова. Я чытаю ваш матэрыял на сайце банка ідэй і буквально цытую: Беларусь ніколі не ставіла задачу стаць нейтральнай дзяржавай, але пры гэтым за годы незалежнасці Украіны склалася рэпутацыя цэнтра міжнароднага жыцця на постсавецкай прасторы, тэрапыры і гэтак далей. Так я не зразумеў, що ж такі ніколі ці толькі зараз? Ведаеце, Беларусь складаная краіна, як бы ўсё ж такі шмат якія філосафы кажуць пра тое, што не скажы пра Беларусь, будзе хлусня. І адпаведна мы сыходзім з таго, што ніколі Беларусь, конечно, Александр Лукашенко ніколі не ставіў мэты быць нейтральнай дзяржавай. Але пры гэтым ўсё ж такі былі нейкія памкненні з боку часткі чыноўнікаў. Было, я думаю, што Владимир Макей насамрэч верыў у тое, што ён развівае сувереннасць Беларусі, што ён развівае нейтралітэт краіны. То бок ён у гэта мог верыць. Ці Владимир Макей мае права там уплыў на тое, што як бы на прыняцце рашэння ў Беларусі, гэта ўжо спрэчнае пытанне. І таму Александр Лукашенко заўсёды прымаў для сябе пазіцыю, што насамрэч Беларусь, конечно, з Расіі. Але вось у гэтай пазіцыі, конечно, таксама шукаў нейкія варыянты для сябе, быць крыху больш незалежным, самастойным, і это значыць немножко нейтральным. Павел, у вас ёсць чым што, можа быць, апеляваць чым рыгору? Ці згодны? Я ў прынцыпе зусім згодны, што калі ўсё ж такі казаць пра нейтралітэт, так, мне здаецца, даволі добра вось гэты перыяд апошніх 7 гадоў вось да палітычнага крызісу быў апісаны. Я не ведаю, ці яны гэта прыдумалі ці не, але я пабачыў упершыню ў іх у мінскага дыялогу пра сітуацыйны нейтралітэт. Вось мне здаецца, гэта вельмі такое трапнае. Да, пры Герман вельмі ганарыўся тым і казаў, што гэта ён прыдумаў вот гэты тэрмін. Ну, тады дзякую Жэні за тое, што ён, вось так, мне здаецца, вельмі трапна характарызаваў тое, што адбывалася ў знешняй палітыцы Беларусі. Вось, і, мне здаецца, што калі это вось пра сутнасць беларускай знешняй палітыкі, калі беларусы сустракаліся з расіянамі, дык, безумоўна, ні пра які нейтралітэт там не казалі. Там казалі пра братэрства, пра саюзныя адносіны, пра тое, што Беларусь і Расія гэта там разам назаўжды, так, і тое, што нас аб'ядноўваюць шмат якія інтэграцыйныя
групы і аб'яднанні. А калі былі перамовы з еўрапейцамі ці з амерыканцамі, дык ну канешне звярталі увагу заходніх партнёраў на зусім іншае, на тое, што агучыў Рыгор і пра асобую пазіцыю па анексіі Крыма і па пытаннях непрызнання незалежнасці Паўднёвай Асеты і Абхазіі. Вось і пра вось гэтую пазіцыю па Ўкраіне, таксама і можна казаць, называць нейтральнай на сустрэчах з аднымі партнёрамі, але іншым партнёрам у Расіі, напрыклад, тлумачыць, чаму вось менавіта такую пазіцыю ты займаеш, нягледзячы на тое, што Расія з'яўляецца тваім саюзнікам. І тут, канешне, мы падыходзім да таго, а што мы разумеем пад нейтралітэтам. Калі, зноў жа такі, паўтаруся, што сказаў на самым пачатку, што калі гэта браць класічнае нейкае апісанне нейтралітэту, дык нават і блізка мы да гэтага пытання не наблізіліся. На адным з абмеркаванняў вось менавіта гэта паперы, якую прадстаўляў Цэнтр новых ідэй і Рыгор, украінскі эксперт, ён казаў, што, напрыклад, Кітай таксама не прызнаў анексію Крыма. Вось, ці можна Кітай пасля гэта лічыць краіна, якая нейтральная? Ну, безумоўна, не. І такіх краінаў увогуле ў свеце, якія прызналі легальнасць анексіі Крыма, іх ну зусім няшмат. Ці ўсе яны з'яўляюцца нейтральнымі? Ну, таксама, безумоўна, не. Але мне здаецца, што тут трэба разглядаць гэты перыяд знешняй палітыкі Беларусі вось менавіта ў комплексе. І, безумоўна, калі мы глядзім на тое, куды імкнуліся беларускія ўлады, вось гэты тренд, які спрабаваў прасоўваць таксама Міністэрства замежных спраў, ну, гэта дакладна рух вось да таго самага, ну, нейтралітэту, такімі маленькімі крокамі, сітуацыйна, але ўсё ж такі рух у гэтым накірунку. Тады у мяне пытанне ідзе, ну как бы вот Рыгор сказаў про тое, что зараз мы у такой сітуацыі, калі перакрэсленыя ўсе нават там памкненні ці вот нейкае уяўленне памкненні да нейтралітэту, але гэта агучана конкретно. Все, нейтралітэт скончыўся, нейтралітэта ў свеце няма, давайте гэта ўсё перакрэслім і вызначымся. Але ўзнікае пытанне, ўсё ж таки я вот нават не ведаю зараз да каго, найперш да Паўла ці да Рыгора, але навошта уладам выкрэсліваць гэты артыкул ці гэтую тэзіс з Канстытуцыі? Ну, ёсць он там і ёсць, каму перашкаджае? Хай сабе ў Канстытуцыі будзе так, а дзейнічаем па іншых нейкіх лекалах. Навошта зараз браць і выкрэсліваць? Павел, давайте вы. Ну, мне здаецца, што тут адказ даволі просты. Ён палягае ў тым, што залежнасць Александра Лукашенка пасля палітычнага крызісу ад Расіі яна паглыбляецца з кожным днём. І за падтрымку неяк трэба чымсьці расплачвацца. І, безумоўна, той кошт, які выстаўляе Москва перад Мінскам, ён ну, не зусім прымальны. Вось гэта датычыцца інтэграцыйных пытанняў, я думаю, магчымай ваеннай базы і шмат яшчэ якіх пытанняў, якія так і ніколі не былі вырашаны паміж Беларусю і Расіяй. Але Мінску штосьці таксама неяк трэба дзякаваць, умоўна кажучы, Владзіміра Пуціна за тое, што ён працягвае падтрымліваць кіраўніка краіны, у якога падтрымлівае толькі там 30% так, насельніцтва, не больш. І вось ён спрабуе паказаць, што з гэтым перыядам шматвектарнасці яно ўжо все скончана, што гэтыя гульні у нейтралітэт, нават сітуацыйны таксама, што яны скончаны. І зараз Беларусь вяртаецца да Расіі, да нашага галоўнага саюзніка, як кажа Александр Лукашенко, за якім мы будзем з Владзімірам Пуцінам спіной да спіны адбівацца і адстрэльвацца так, да самага канца. І ў гэтым сэнсе ну, можна прадаваць вось гэтыя пацалункі, якія нічога не значаць. Безумоўна, мы ведаем, што кожнае слово нашай Канстытуцыі па факце нічога не будзе значыць, калі Александру Лукашенко захочацца рабіць неяк вось суперак гэтым словам. Тое самае і пра імкненне да нейтралітэту. Но яно у нас было прапісана, але як мы ўжо высветлілі некалькі хвілінаў таму, ніколі Беларусь па сутнасці амаль-то і не імкнулася, так, вось акрамя гэтых выключных некалькіх гадоў. Той самае і зараз мы нават выключыўшы гэтае палажэнне з Канстытуцыі, гэта зусім не значыць, што у будучыні у Беларусі не будзе магчымасці зноў вярнуцца да палітыкі, якую яна праводзіла там з 14 по 20 год.
І вось такія рэчы зараз яны патрэбныя просто для того, каб аддаваць Москве што-небудзь, што не каштуе вельмі шмат. Гэта і вось гэта пазіцыя новая па Крыме, і гэтая вайна холодная, рытарычная з Захадам. Ну вось зараз гэта можа быць выкрэслена з Канстытуцыі такое і памкненне да нейтралітэта, і магчыма Москве гэта сапраўды будзе дастаткова для того, каб працягваць, напрыклад, падтрымліваць Лукашэнку, ці як мінімум палічыць, што ну нешта ён сапраўды змяняе у нашых інтарэсах. Рыгор, ваше меркаванне? Я могу толькі пагадзіцца з тым, што сказаў Павел. По факту ўсё гэта вельмі трапна. Я думаю, што Александр Лукашенко сапраўды гандлюе беларускай канстытуцыяй, хоча паказаць Расіі сваю вернасць, лаяльнасць, і выкарыстоўвае вось гэтую змену як акурат гэту магчымасць, так сказаць. Ну, я сапраўды вывучыў гэты урок, што са шматвектарнасцю не трэба гуляцца, што цяпер мы прыберем нейтралітэт з Конституцией, что мы, в принципе, больше не будем сябраваць з Захадам. В принципе, мы ж бачым цяпер тое, што адбываецца таксама скарачэнне штатаў супрацоўнікаў МЗС, которые працуюць у заходніх краінах, так? Спробы больш адкрываць дыпламатычныя прадстаўніцтвы недзе у Азіі. То бок, у прынцыпе, ідзе працэс знішчэння беларускай знешняй палітыкі у абмен на тое, каб Расія падтрымлівала Александра Лукашенко надалей. Але вось, Рыгор, тады вот удагонку вам пытанне, потым, можа быць, і Павел на яго адкажа. Але вот па шчырасці, калі мы бачым вось усё гэта, што адбываецца, і тое, што Канстытуцыя не працуе, ну і ўвогуле тыя працэсы, якія ў свеце адбываюцца, вось самі вы, вот як эксперт, як дырэктар па даследаваннях, вось вы, Рыгор, верыце, што гэты нейтралітэт, ён у сённяшніх умовах увогуле магчымы? Я думаю, что калі мы паглядзім на Беларусь і на беларускае грамадства, то мы побачым тое, што пытанне не ў тым, што магчыма, немагчыма, пытанне тым, што беларускае грамадства гэта хоча. Беларускае грамадства хоча мець нейкі фармат дачынення, у которым бы Беларусь была блізкая і да Захаду, і да Расіі. То бок, я вам, человек, который занимается вот тым ліку сацыялогіяй, могу просто повесці так, што беларускае грамадства падзеленае геапалітычна па тым, як з кім яно хоча быць. Але калі мы даем беларускаму грамадству вось трэці выбар, ці хацелі бы вы мець нейкія дачыненні роўныя з Захадам і Расіяй, то мы бачым, што адразу большасць апавядае за вось гэты варыянт. І гэта вельмі істотна, так, што мы павінны даваць беларускаму грамадству прыкладна тое, што ён хоча, і прапаноўваць беларускаму грамадству тое, што ён хоча. І калі беларускае грамадства лічыць, што так правільна, ну, в прынцыпе, знешняя палітыка павінна ў гэтым напрамку рухацца. Зразумела, што ёсць шмат якія цяжкасці, так, складанасці ў гэтым. І Александр Лукашенко, калі кажа, што вось нейтралітэт немагчымы, і сітуацыя такая, якая яна ёсць, безумоўна, Александр Лукашенко паставіў Беларусь у такую сітуацыю, якая яна ёсць, што беларуская эканоміка цалкам залежная ад эканомікі Расіі, што беларуская медыяпрастора часткова залежная ад Расіі. Безумоўна, беларуская вайсковая супрацоўніцтва з Расіяй велізарна. І гэта складае безумоўныя цяжкасці для правядзення суверэннай палітыкі Беларусі. То бок, безумоўна, мы бачым сітуацыю, калі умовы, у которых мы цяпер знаходзімся, яны супярэчаць у прынцыпе магчымасці нейтралітэта. З другого боку, мы бачым тое, што грамадства, а мы ўсё ж таки людзі дэмакратычнай каштоўнасці, мы прытрымаемся таго, што хоча грамадства. Так, мы, в прынцыпе, думаем, што меркаванне людзей гэта важна. Што грамадства хацела бы мець нейкі фармат дачынення блізкі і ці далёкі, да? І ад Захаду, і ад Расіі. Таму, адпаведна, я думаю, што калі мы будзем будаваць новую Беларусь, наступную Беларусь, то мы павінны сыходзіць з таго, што думаюць людзі. Ну, ось Рыгор Астапеня апелюе да вынікаў даследавання, якія праводзіў там альбо іх цэнтр, альбо Chatham House, але от вынікаў. Лукашенко сам апелюе да вынікаў нейкага ось глобальнага сацыялагічнага даследавання і кажа там, да прыкладу, што там ужо яго падтрымлівае значная колькасць беларускага народа. Сацыялагічнае даследаванне гэта добра, але Павел, асабіста вы верыце як дыпламат усё ж такі у магчымасць нейтралітэта і нейтральнага статуса ў сённяшніх умовах? Ну і, скажем, верыце тым пажаданням беларускага грамадства, якія зараз агучыў Рыгор?
Ну, мне здаецца, безумоўна, немагчыма іх не улічваць, праводзіўшы знешнюю палітыку, калі мы размаўляем ўсё ж такі пра дэмакратычную краіну. Вось, калі казаць пра умовы, у якіх мы зараз знаходзімся, ну, безумоўна, ніякі нейтралітэт немагчымы. Бо ў Беларусі зараз немагчымы нават выбары свабодныя, так, дзе мы маглі пачуць, што жа хоча грамадства. Калі казаць пра будучыню Беларусі, у якой беларускае грамадства сапраўды будзе паўплываць на працэсы і ў тым ліку на знешнюю палітыку, дык, канешне, гэта меркаванне людзей, оно павінна ўлічвацца, я ўпэўнены, што яно будзе ўлічвацца. Наколькі гэта будзе рэалістычна, вось гэта, мне здаецца, больш важна или такое, можа, больш складанае пытанне, бо ёсць прыклад, Малдовы, напрыклад, так, якая таксама пазіцыянуе сябе ўжо даволі даўно як краіна нейтральная, але якая хоча вось уступіць у Еўрапейскі Саюз. І ніякія гэтыя тэзы пра тое, што Малдова з'яўляецца нейтральнай дзяржавай, яны не супакойваюць Расію, бо яна бачыць нейкія крокі на збліжэнне Малдовы і заходніх краінаў, тесныя стасункі з краінамі НАТО, і яна разумее, што Малдова ўсё роўна імкнецца аддаліцца ад Расіі і выйсці там са сферы ўплыву, якой яна калісьці была там. У Беларусі гэта пазіцыя яна яшчэ нашмат больш складана. І таму, канешне, гэта будзе вось менавіта для дыпламатаў тых гадоў, якія будуць гэтым займацца, гэта сапраўды будзе вельмі цікавая задача, і трэба сказаць, што яна будзе вельмі складана. Як зрабіць так, каб Беларусь усё ж такі яе знешняя палітыка, яна рухалася ў бок, я не ведаю, большай шматвектарнасці, і пры гэтым як даць расіянам зразумець ці хаця б атрымаць у гэты фактычны дазвол на тое, каб гэтую палітыку праводзіць на, ну, хаця б на нейтральнасць, а на добрыя стасункі з заходнімі краінамі. Бо тое, што зараз адбываецца, оно, безумоўна, паглыбляе нашу залежнасць ад Масквы і нашмат пагаршае умовы, у якіх будуць працаваць новыя людзі, якія, магчыма, прыйдуць у будучыні да кіраўніцтва Беларусі. Ось вы зараз закранули, в прынцыпе, тое пытанне, якое я і хацеў задаць наступным наконт таго, што калі Беларусь працягне там заставацца краінай, якая імкнецца да нейтралітэту, ці, скажем, новая Беларусь заявіць аб поўным нейтралітэце, чаго ў гэтай сітуацыі чакаць ад Расіі? Я думаю, што людзі, якія прыйдуць да ўлады, калі ўсё ж такі яны прыйдуць да ўлады там не праз рэвалюцыю, так, а вось менавіта нейкім эвалюцыйным працэсам, я не ведаю, ці праз выбары дэмакратычныя, не праз вайну, напрыклад, з Расіяй, то яны не будуць аб'яўляць адразу Беларусь нейтральнай. Бо гэта, канешне, ну, мне здаецца, гэта будзе абсалютна нерацыянальны крок. І больш за тое, ён будзе небяспечным. Бо трэба будзе ўлічваць умовы, у якіх знаходзіцца Беларусь, у якіх сённяшнія ўлады яе, куды яны завялі яе. І таму так проста вось сказаць расіянам, што мы учора яшчэ з вами былі саюзнікамі, а сёння мы ўжо лічым, што мы нейтральная краіна, ну, гэта будзе значыць, што ў нас адразу з'явяцца праблемы відавочна з якасцю сельскагаспадарчай прадукцыі, якая не зможа патрапіць на расійскі рынок, а магчыма і рускія мовы у нас будуць адразу ж прыцісняць, так, нават калі 95% беларусаў будуць працягваць размаўляць на рускай мове. То бок гэтыя праблемы, яны будуць проста як снежны ком накаплівацца. І, безумоўна, новыя ўлады, якія толькі прыйшлі, яны з гэтай колькасцю праблемы проста не змогуць справіцца. Таму я думаю, што разумеючы ўсе гэтыя наступствы, якія можа мець такая заява, людзі, якія прыйдуць да палітыкі, калі яны, канешне, будуць, ну, сапраўднымі прафесіяналамі, а не авантурыстамі, то яны такіх просто не будуць заявы рабіць. Рыгор, ваше меркаванне, чаму я бачу, што у вашым даследаванні таксама ёсць, ну, дакладней, ваша, так бы мовіць, асэнсаванне гэтага даследавання, вы там таксама пішаце пра негатыўную рэакцыю Расіі, але чаму, на ваш погляд, яна такая будзе, і ці варта нам звяртаць увагу на яе? Мы нейтральныя, і не чапайце вы нас, і нам пофіг вашая рэакцыя. Насамрэч, калі паглядзець на чаму Расія мае мінстакодышчанне да нас і паглядзець на расійскія інтарэсы, то можна, в прынцыпе, прыйсці да высновы, што
Россия просто эмоцыйна важна, каб Беларусь была вось часткай вось гэтай імперіі так званай, так знаходзілася ў сферы ўплыву России. По факту, калі паглядзець, няма таких супер там важных інтарэсаў для России, как Беларусь была вось такая, да, увесь час воевала с Заходом, была на ножах, так сказать, с Брюсселем, Вашингтоном, Варшава, Вильней и так далее. То бок, калі себе увидеть ситуацию, что у России изменяется кіраўніцтва, то хутчэй за ўсё гэта яно стане там ліберальным, дэмакратычным, то гэта ліберальна-дэмакратычнае кіраўніцтва можа просто сказаць: Беларусь, рабі што хочаш. Потому что няма ніякіх звыш там важных нейкіх інтарэсаў, которые бы абмяжоўвалі там, что вось Беларусь павінна быць менавіта вось вельмі так блізка, так. Ёсць некаторыя там, зразумела, вайсково-стратэгічныя інтарэсы, але зноў ж, няўжо нехта думае, што НАТО збіраецца нейкімі пушкамі стреляць там по Москве? Да не збіраецца, ніхто так асабліва не ўлічвае. Гэта могуць прапагандысты казаць, гэта можа неяк там медыйнай прасторы сплываць, по факту так ніхто не думае. І мы бачым тое, што вось гэта сённяшняе ўспрыняцце, выключна эмацыйнае, это ўспрыняцце праз прызму Украіны, потому что любые там рухи, которые в Беларуси есть, он воспринимается праз Украину, так что вось Беларусь стане такой же самой, как Украина, тому трэба нешта з гэтым рабіць. І гэта ўспрыняцце, оно не до конца рацыянальна. І адпаведна і дзеянні, которые могуць там Россия может приймаць, калі она не до конца рацыянальна ўспрымае Беларусь, яны таксама могуць быць такімі не до конца рацыянальнымі. Павел, праходзіць рэферэндум, ухваляюць па словах Ярмошынай праект новай лукашэнкаўскай канстытуцыі, там 86,7% прагаласаваўшых, 90 уже. 90, можа быть 93, 112, ладно, чего уже тут на дробязі разменьвацца. Выкрэсліваецца пункт наконт імкнення да нейтралітэта, і што? Вот заўтра тады што? На што паўплывае выкрэсленне гэтага пункта? І нічога. Па сутнасці нічога не зменіцца, бо што ў сённяшніх умовах значыцца Канстытуцыя? Вось які ўплыў яна мае на падзеі, якія адбываюцца ў грамадстве? Мне здаецца, абсалютна ніяка. Таму і вось гэта выкрэсленае слово пра нейтралітэт под Лукашенком, і ніякага ўплыву на развіццё падзею, нават на знешнюю палітыку аказваць не будзе. Акрамя таго, што я думаю, у кантактах з Расіяй яшчэ беларускія дыпламаты, я не ведаю, сам Александр Лукашенко, будзе шмат разоў, як калісьці ён прадаваў заходнім дыпламатам тое, што не прызнаў легальнасць анексіі Крыма, будзе прадаваць тое, што мы больш не імкнемся да нейтралітэту, бо гэта было нешта уключанае ў Канстытуцыю тады гэтымі ворагамі нашай краіны, якія ў 94-м гэтую дрэнную Канстытуцыю прыдумалі. І вось зараз мы нарэшце прывялі да адэкватнасці нашу Канстытуцыю, і вось глядзіце, якія мы ваши саюзнікі. Я думаю, гэта адзіная змена, якую вось мы пабачым. Тое, што гэта будзе частка гандлю у беларуска-расійскіх адносін. Рыгор, вы пішаце про тое, што, дакладней, і казалі вы про тое, што ў грамадстве ўсё ж такі ёсць такі запыт на тое, каб добрыя стасункі і роўныя стасункі былі як з захадам, так і ўсходам. І прыходзіце да такой высновы, што ўвогуле вось сам гэты тэрмін, само гэта імкненне, сам гэты статус нейтральны ці там імкнення да нейтральнасці, ён неабходны беларускаму грамадству. Для чаго? Для того, каб знізіць гэта супрацьстаянне, якое зараз яго в принципе не агучваецца, але мы ўсе разумеем, што падзел, который існуе ў Беларусі, ён ж не толькі падзел за ці супраць Лукашенко. І таксама падзел у нейкай ступені цывілізацыйны, так? Это падзел, ці вы падтрымліваеце аўтарытарныя дзяржавы, ці вы падтрымліваеце дэмакратычныя дзяржавы, ці вы больш прыхільныя да Захаду, ці вы больш прыхільныя да Кремля. Мы цяпер бачым гэтую сітуацыю, калі гэты выбар ён стаіць, і нам трэба даць нейкі адказ, зыходзячы з таго, як мы бачым себе ў гэтым свеце, як мы бачым себе паміж Захадам і Кремлём, як мы бачым беларускае грамадства. І таму вельмі важна
просто вырашыць гэта пытанне такім чынам, каб перейсці да нейкіх іншых пытанняў, которые існуюць. Это змены у палітычнай сістэме, гэта змены эканомікі, гэта змены ў адукацыі і так далей. То мы такім чынам можем просто закрыть гэтае пытанне, да, сходзячы з таго, што беларускае грамадства цяпер падзеленае, так, прыкладна на две паловы. І адпаведна вось гэты варыянт, калі мы абіраем нейтралітэт, то гэта в прынцыпе вырашае. І гэта дзве паловы паміж сабой неяк аб'ядноўваюцца і могуць мець нейкі, в прынцыпе, адносна аднолькавыя арыенціры ў знешняй палітыцы. Бо шмат у чым ж пытанне там вось того, што было таксама беларускай канстытуцыі прапісана. Гэта ці будзе знішчана ўжо праз некалькі месяцаў. То бок гэта пытанне ж арыенціру. То бок калі існуюць арыенціры, все в прынцыпе імкнуцца іх нейкім чынам прытрымлівацца, так? Напрыклад, раней вось існаваў гэты арыенцір нейтральнасці. І ў прынцыпе мы бачылі тое, што все там прыхільнікі Александра Лукашэнкі, не ўсе, але частка з іх, яны імкнуліся гэты прынцып падтрымліваць. Яны гэта казалі. І нават цяпер, калі мы пабачым, напрыклад, тое, што кажуць людзі, которые падтрымліваюць Александра Лукашэнка, напрыклад, не ведаю, Александр Шпаковскі, так? Он, в прынцыпе, все адно ж спрабуе вось гэтага не граць. То бок, што вось мы, на самом деле, конечно, мы вельмі любим Россию, но мы хотели бы немножко иметь этой суверенности. И гэта вельмі істотны момент, что калі гэта зменится, калі гэта будзе з Конституции прибрано, ну и будут меньш подставу, так казаць, так? Меньш подставу з гэтым гуляць. То это будет просто выкреслено. И то есть это вся история нейтральности, то, что мы тут гуляем для ўсіх, что мы место, где сустракаюцца захад і ўсход, дзе праходзяць перамовы паміж Масквой і Кіевам. Усё гэта будзе яшчэ раз перакрэслена. Так, то Лукашенко это перакрэсліў на дзеяннях у 20-м, цяпер гэта будзе перакрэслена яшчэ на паперы. І гэта прывядзе да таго, што гэта будзе вельмі складана ажывіць і ажыццявіць зноў. Ну, не ведаю, наколькі пасля сённяшняй сваёй турпаездкі, вот я ж думаю, вы бачылі, што наш палітычны сомелье Шпаковскі і Волф Дзерман знаходзяцца з візітам у Крыме, з афіцыйным візітам. Дык вось, наведаючы гэтую тэрыторыю, казаць там пасля пра нейкую нейтральнасць, ну, как-то, мне падаецца, не вельмі выпадае ўжо. Безумоўна, і на вялікі жаль, гэта дзесь адзін агульны транс, так, выкрэсленне з Конституцыі, далей нейкія канкрэтныя крокі па прызнанні далучэння Крыма да России. Это все, в прынцыпе, одна і та ж калея. Павел, зараз Рыгор расказаў пра падзеленае грамадства і што, маўляў, дарэчы, вось скрадзены, можна сказаць, такая тэрмін, не тэрмін, ідэя, бо Рыгор піша, і грамадства, і эліты могуць аб'яднацца вакол нацыянальнай ідэі адкрытай краіны. Нейтралітэт маецца на ўвазе. Але ўсё ж такі падзел ідзе не толькі і не столькі, нават, як мне падаецца, па пытанні там нейтралітэта, пытанні усход-захад і добра быць сябрамі і з тымі і з іншымі, а яшчэ і даўно кажуць пра тое, што колькі ў Беларусі прыхільнікаў теснага аж да растваральнага сяброўства с Россией. Вось я читаю коммент. Нейтралитет нужен вашим мозгам от Америки, а Беларусь и Россия вместе навсегда. Мне падаецца, гэтая частка беларускага грамадства з задавальненнем прыме змены ў Конституцыю, адмену гэтага нейтральнага статуса і шчырае прызнанне на канстытуцыйным узроўні, можно сказать, непахіснага сяброўства з Россией. Ну, безумоўна, я не бачу тут ніякіх супярэчнасцяў. Нават зараз, пасля таго, што мы ведаем, колькі людзей былі згвалтаваны ў турмах, так, рэпрэсаваны ў Беларусі, вымушаны з'ехаць, даволі вялікая колькасць беларускага грамадства працягвае падтрымліваць дзеючую ўладу. Ну, это частка, і таксама беларусы такія ж, як вы, я і Рыгор, і іх таксама яны маюць права на сваё меркаванне. Нават калі гэтае меркаванне супярэчыць заканадаўству,
ось калі яны само заканадаўства не парушаюць, то ну права на яго яны як мінімум маюць. Тое самае з нейтралітэтам. Пытанне ж у тым, якая колькасць гэтых людзей. І вось тут, мне здаецца, мы падыходзім да такое важнае назіранне, што тэма нейтралітэту яна з'явілася ў Беларусі даволі даўно, але вось такой актуальнай стала ў апошнія гады. А раней у Беларусі заўсёды казалі пра гэты цывілізацыйны падзел, пра які вось узгадаў уже Рыгор, пра тое, што Беларусь можа быць як захадам, так і з усходам, і ёй трэба абіраць. І вось зараз скажам пра тое, што беларускае грамадства яно ў большасці сваёй падтрымлівае менавіта такі швайцарскі варыянт беларускай нейтральнай знешняй палітыкі. Але раней адсотак людзей, якія хацелі, каб Беларусь стала часткай Еўрапейскага Саюзу, таксама быў даволі высокі. Там ён дасягаў, калі я не памыляюся, ў нейкія перыяды нават 37% усяго грамадства. То бок, прыкладна нават ужо быў гатовы дагнаць. І гэта пры тым, што ніколі беларуская прапаганда не працавала над тым, каб папулярызаваць гэтую пазіцыю. Зараз мы кажам пра тое, што там пад 60-65, можа там і больш нават адсоткаў беларусаў, яны хочуць усё ж такі, каб Беларусь была нейтральнай, падтрымлівала добрыя адносіны з Расіяй і з заходнімі краінамі. Была роўна аддаленая і роўна набліжаная да вось гэтых абодвух цэнтраў. Але калі Александр Лукашенко будзе працягвацца знаходзіцца ва ўладзе, я магу сабе ўявіць, што праз 10-15 гадоў, калі гэта ўвогуле магчыма такое, так, мы будзем ужо абмяркоўваць не пытанне нейтралітэта, я не ведаю, пытанне захавання суверэнітэта, а ці патрэбная нам незалежная Беларусь. І я ўпэўнены, што тады ў беларускім грамадстве ўсё роўна будзе частка, можа нават большая частка грамадства, якая будзе казаць, а для чаго? Мы там рускія такія ж самыя, са знакам якасці. Вось, і ў гэтым сэнсе, канешне, гэта залежнасць, у якую Беларусь трапляе зараз ад Расіі, яна таксама паўплывае на гэту грамадскую думку, і ўлады беларускія, якія вось гэтай прапаганды, яны вымушаюць частку людзей схіляцца да вось такіх каментароў, якія вы зараз працытавалі. Таму, мне здаецца, важна зараз казаць пра тое, што нейтралітэт гэта сапраўды такая, можа быць, аб'яднаўчая канцэпцыя, але яна не адзіная. Вось, і таксама казаць пра тое, што можа быць у Беларусі, калі мы зараз будзем адмаўляцца ад нейкіх іншых поглядаў на знешнюю палітыку Беларусі. Добра, на заканчэнне, Рыгор, маем тое, што маем. Імкнуцца беларускі рэжым, імкнецца ўсё ж такі выкрэсліць гэты тэзіс з Канстытуцыі. Што рабіць? Да чаго імкнуцца, да чаго рыхтавацца, якія планы будаваць на будучае? Я думаю, што калі мы включаем там крыху уяўлення пра тое, што будзе пасля Лукашэнкі, так, што будзе як перезапускаць краіну, перезагружаць, так сказать, аперацыйную сістэму ў Беларусі, то мы побачым тое, што у прынцыпе Беларусь, то як вы сказалі, мусіць быць адкрытай краінай, нацыянальнай ідэі адкрытай краіны. Нашым прынцып павінна быць адкрытасць, што мы адкрытыя для свету, што мы прыцягваем розных міжнародных партнёраў, Захад, Усход, там, Кітай, Азія і так далей. То мы адкрытыя для ўсіх і імкнемся будаваць дачыненні з рознымі дзяржавамі, з рознымі гульцамі. І на гэтым арыентавацца і думаць таксама пра дабрабыт беларусаў. То бок вельмі істотная частка таго, для чаго гэта все робіцца, это, тым ліку дабрабыт. І калі Беларусь будзе будаваць эканамічныя дачыненні з усімі, калі яна будзе краіна, которая прыцягвае да сябе інвестараў, краіна, якая сама імкнецца адкрываць бізнесы ў іншых краінах, то, в прынцыпе, мы і прыйдзем до той самай сітуацыі, калі Беларусь будзе мець тыя ж самыя роўныя дачыненні і з Захадам, і з Усходам. Павел, ваше заключнае слово. Мне падаецца важным, каб
калі ўсё ж таки ў Беларусі калі-небудзь з'явіцца магчымасць абіраць сваіх людзей, каб па ўсіх гэтых важных пытаннях, якія будуць фармуляваць нашу будучыню, адбылося адбыўся сапраўдны нацыянальны дыялог, у якім мы шчыра можам абмяркоўваць абсалютна розныя канцэпцыі, пачынаючы ад таго, што беларусы гэта тыя ж самыя расіяне, і скончваючы тым, што Беларусі там трэба ў НАТО ўступаць. І калі пасля гэтых абмеркаванняў мы зможам сапраўды пачуць, ад чаго хоча беларускае грамадства, і як яно бачыць там далейшы свой цывілізацыйны рух. Дзякуй вялікі. Ну вось такая, не ведаю, дыскусія, не дыскусія, но прынамсі абмен меркаваннямі і думкамі на тэму нейтралітэта, нейтральнасці Беларусі, патрэбная она, не патрэбна, ад Рыгора Астапені і Паўла Слюнкіна. Дзякуй вялікі, глядзіце Еўрарадыё, сачыце за далейшымі дыскусіямі і важнымі тэмамі на сайце Банка Ідэяў. Дзякуй вялікі. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. Слухайце і глядзіце нас.